Фенібутам можна атрымаць перадазіроўку, і ад фенібута можна атрымаць залежнасць. І артыкулы пра гэта сапраўды ўжо ёсць. Меня зовут Владимир Пекиреня, я врач-психиатр, и сегодня мы поговорим про адаптагены. Гэта рэчывы, якія павінны па заявках тых, хто адносіць гэтыя рэчывы да гэтай групы, паляпшаць імунітэт, паляпшаць увогуле магчымасць адаптавання да стрэсу арганізму. Калі казаць пра тыя, што тэарэтычна павінны былі б паляпшаць імунітэт, і да адаптагенаў з гэтых лекаў адносяцца элеўтэракок, такая расліна, якая расце на прасторах СНД, шмат у якіх краінах, перыядычна яе называюць сібірскім жэньшэнем таксама. Быў цэлы стос даследаванняў, невялічкіх, не вельмі якасных, пра гэты лек, і вынікі гэтых даследаванняў аказаліся не вельмі ўражвальнымі, і на дадзены момант высновы розных вялікіх аглядаў, якія ўключаюць даследаванні па гэтым леку, паказваюць, што сэнсу яго прымаць няма і нічога ён не паляпшае. Ні імунітэт, ні мажлівасці змагання са стрэсам, ні верагоднасць захварэць якімі-небудзь інфекцыйнымі хваробамі. Калі вам падабаецца смак гэтага леку, то можна, безумоўна, гарбатку заварваць. Але спадзявацца на нейкія эфекты няма сэнсу. Прыкладна такая самая сітуацыя і з іншымі лекамі, якія тэарэтычна павінны паляпшаць імунітэт. Напрыклад, гэта жэньшэнь і эхінацэя. Выкарыстоўваюцца ў традыцыйнай кітайскай медыцыне. І менавіта таму гэтыя лекі досыць добра спансараваныя кітайскім урадам, і даследаванні па гэтых леках добра спансараваныя. Але нягледзячы на вялікую колькасць артыкулаў, калі мы паглядзім аглядныя артыкулы, якія сістэматызуюць атрыманыя веды, якія ўключаюць у сябе толькі якасныя дадзеныя, атрымліваецца, што эфекту ад гэтых лекаў таксама няма. І зноў жа, калі смак падабаецца, калі ласка, пейце, ужывайце, але не трэба разлічваць на нейкія там эфекты лічэбныя ці прафілактычныя. Калі гаварыць аб такіх хімічных ці сінтэтычных рэчывах, якія тэарэтычна павінны былі б таксама паляпшаць імунітэт, апошнім часам набірае папулярнасць такое рэчыва, як фулерэн. Гэта рэчыва было адкрыта адносна нядаўна, і гэта адна з формаў вуглероду. Усе ведаюць, што ёсць, напрыклад, вуглерод у выглядзе графіта, у выглядзе алмаза, у выглядзе сажы, і таксама гэта яшчэ адна форма вуглероду, дзе крысталічная рэшотка сфармавана ў такі футбольны шарик. І гэтым абумоўліваюцца такія хімічныя свойства гэтага рэчыва, ён досыць добра прыцягвае ваду, і, напрыклад, у касметычных сродках можа выкарыстоўвацца і выкарыстоўваецца для таго, каб паляпшаць вільготнасць скуры разам з той жа гіалуронавай кіслотай. Але ў якасці дадатку да ежы ніякіх даследаванняў на людзях, якія паказвалі б нейкі эфект, няма. Хоць вытворцы рэкламуюць яго як нейкі цудоўны сродак для вывядзення шлакаў, хаця ввогуле, што такое шлакі ў адносінах да чалавека, ніхто не ведае. Між іншым, калі вы сустрэлі штосьці, слова шлакі ў апісанні лека, гэта дакладна такі вельмі добры індыкатар таго, што хутчэй за ўсё гэты сродак ні на што не дзейнічае і доказаў яго эфектыўнасці няма. Такога паняцця, як шлакі, ў арганізме не існуе. Гэта не вытворчасць сталі, дзе шлакі сапраўды ёсць. Пра фулерэны ёсць невялікая колькасць даследаванняў на мышах, на пацуках, ёсць на клетачных культурах, але даследаванняў на чалавеку няма, таму казаць пра бяспечнасць і годную для нечага эфектыўнасць заўчасна. Дакладна, можа быць, у будучым калі-небудзь мы даведаемся пра якія-небудзь эфекты, але на дадзены момант мы нічога не ведаем. Яшчэ вялікай групай адаптагенаў, якія выкарыстоўваюцца, гэта адаптагены, якія тэарэтычна павінны паляпшаць функцыі мозгу. Тут адрозніць умоўны фуфламіцын ад
сапраўднага рэчыва для паляпшэння функцыі мозгу вельмі проста. Калі напісана, што гэта адаптаген і паляпшае функцыю мозгу, значыць гэта фуфламіцын. Няма ніякіх увогуле сродкаў, якія б нешта дапамагалі. Ёсць канкрэтныя сродкі для канкрэтных хваробаў, напрыклад, дэмэнцыі пры хваробе Альцгеймера. І там канкрэтныя спецыфічныя лекі, якія без рэцэпта вы не купіце. Усе астатнія сродкі, якія быццам бы паляпшаюць аднаўляльнасць клетак пасля інсульту, паляпшаюць устойлівасць да дэфіцыту кісларода, такіх лекаў не існуе, і гэтыя рэчывы ўсе не працуюць. І адной з самых папулярных такіх груп лекаў з'яўляюцца лекі, якія прыгожа названыя леафілізаты з клетак, розных клетак, это можа быць галаўного мозгу ці крыві, розных жывёл, часцей за ўсё гэта крупны рагаты скот і свінні. А што пад гэтым хаваецца? Пад гэтым хаваецца фільтраваны бульён. Фільтраваны бульён з мазгоў свіні, з мазгоў каровы, ці ў некаторых выпадках фільтраваны бульён з крыві маладых целят. Ну вось, напрыклад, картаксін і цэрэбралізін – гэта вось менавіта бульён з мазгоў. Актавігін – гэта бульён з крыві маладых целят. І гэтыя сродкі прапануецца уводзіць нават не тое, што прымаць унутр, а некаторыя з іх прапануецца рабіць ін'екцыі з іх. І ніякіх доказаў іх эфектыўнасці няма. Некаторыя з іх забаронены ў розных краінах, таму што ёсць рызыка прыонных хваробаў. А прыонныя хваробы не лечацца. Гэта 100% смяротныя хваробы. І нават невялічкі адсотак такой рызыкі не каштуе таго, каб ужываць гэтыя лекі. Яшчэ вядомым сродкам, які павінны паляпшаць мазгавыя здольнасці, з'яўляецца пірацэтам. Ніякіх добрых даследаванняў, якія пацвярджалі б яго эфектыўнасць, няма. Даследаванні былі, яны ў асноўным праводзіліся ў 80-е і 90-е годы. Эфектыўнасць была не паказана, цікавасць да гэтых сродкаў знік, і фактычна яны засталіся толькі ў полі біялагічна актыўных дабавак, таму што такой вялікай быццам бы шкоды няма, але трэба заўважыць, што досвед, напрыклад, калег, якія мелі такіх пацыентаў, якім прызначалі пірацэтам, паказвае, што, напрыклад, у пажылым узросце гэтыя лекі могуць пагаршаць стан у плане трывожнасці, якая можа павялічвацца, і могуць з'яўляцца парушэнні сну. Таму лекі, якія заканчваюцца на рацэтам, пірацэтам і падобныя да іх, гэта дакладна не тое, што трэба прымаць. І яшчэ папулярнымі сродкамі, якія апошнім часам набылі папулярнасць, напэўна, в апошнія гады ў маладых людзей, у тым ліку, гэта такі сродак, напрыклад, як ашваганда і грыб ежовік грыбеньчаты, ці проста ежовік. Пра ашваганду досыць вялікая колькасць ёсць даследаванняў, але амаль што ўсе гэтыя даследаванні зроблены ў Індыі і падобных і блізкіх да яе краінах, таму што гэтая расліна выкарыстоўваецца ў традыцыйнай індыйскай медыцыне, але добрых доказаў таго, што яна хоць чымсьці дапамагае, на жаль, няма. На жаль, таму што, конечно, безумоўна, хацелася б, каб хоць штосьці дапамагала ў паляпшэнні мазгавых функцый, і каб гэтае штосьці было, напэўна, усе дактары гэта б ужо прыймалі. Але такіх сродкаў не існуе. Тое самае адбываецца і з грыбам ежовікам. Даследаванняў па ім вельмі няшмат. Праўда, ёсць некалькі даследаванняў, якія паказалі, што там могуць быць нейкія рэчывы з патэнцыяльна карысным эфектам, і, магчыма, у будучыні гэтыя рэчывы, калі яны будуць асобна сінтэзаваныя ці стануць асновай для сінтэзу нейкіх новых яшчэ малекул, акажуцца эфектыўнымі, але на дадзены момант немагчыма сказаць, што ўжыванне гэтага грыба нейкім чынам нешта паляпшае. Гэты грыб ядуць ужо стагоддзямі ў Кітаі, таму можна дакладна сказаць, што ён бяспечны, амаль што дакладна, але вынік на мазгавую дзейнасць прыкладна такі самы, як у, сыраежак ці лісічак. А чым жа дапамагчы функцыянаванню мозгу і як палепшыць кагнітыўныя функцыі? У нейкім сэнсе когнитивные функции подобны да функций мышц. Калі мы их тренируем, калі мы нагружаем наш мозг
цяжкімі когнітыўнымі задачамі, мы такім чынам развіваем магчымасці нашага мозгу. Таму гэта рашэнне нязвыклых задач. Калі вы займаецеся ў жыцці нейкімі гуманітарнымі прафесіямі, успомніце матэматыку, хаця б школьную. Калі вы ўвесь час у матэматыцы, пачытайце філасофію ці займіцеся якімі-нибудь гуманітарнымі праблемамі. Займіцеся тым, што незвычайна для вашай мазгавой дзейнасці, і гэта можа досыць добра прастымуляваць яе актыўнасць. А яшчэ адзін з самых добрых сродкаў, які дапамагае не страчваць свае когнітыўныя здольнасці з узростам, гэта адмова ад палення. Адразу ў 2 разы зніжае верагоднасць наступлення балезі Альцгеймера. Вельмі вялікая колькасць адаптагенаў разлічаныя на тое, што яны быццам бы дапамагаюць змагацца са стрэсам. І ў гэтай групе вялікая колькасць рэчываў і лекаў, і нават некаторыя з іх нават па рэцэпту ў некаторых краінах выпісваюцца. Што, праўда, не дадае ім эфектыўнасці. Адным з самых папулярных рэчываў з'яўляецца фенібут. Яго прыймаюць усе, хто адчувае трывогу, патрапіў у нейкія экстрэмальныя сітуацыі, і гэта вельмі папулярны сродак. Але даследаванняў, добрых даследаванняў, што ён у чымсьці дапамагае, штосьці лечыць, дапамагае неяк справіцца са стрэсам, няма. Пры гэтым трэба сказаць, што механізмы дзеяння праз гамк, напэўна, у фенібута ёсць, таму што фенібутам можна атрымаць перадазіроўку, і ад фенібута можна атрымаць залежнасць. І артыкулы пра гэта сапраўды ўжо ёсць. Нават да мяне звярталіся калегі з іншых краін, дзе фенібут ніколі не ўжываўся як лек, а залежныя людзі з'явіліся. Таму што фенібут у шмат такіх краінах прадаецца як біялагічна актыўная дабаўка, ніяк не кантралюецца. Можа выклікаць залежнасць па механізме вельмі падобным да дзеяння алкаголя і бензадыязепінаў. Такім жа самым чынам, як алкаголь змяншае ў людзей трывогу, такім жа самым чынам можа змяншаць і фенібут. Але гэта абсалютна не кажа аб тым, што ён у нечым там эфектывен і дапаможа ў будучыні. Прыкладна ў той жа групе знаходзяцца адаптол і афабазол. Гэтыя лекі таксама тэарэтычна павінны ўздзейнічаць на гамк-рэцэптары і гамк-сістэму, але нармальных даследаванняў, якія пацвердзілі б эфектыўнасць гэтых лекаў, няма. І, на жаль, няма добрых даследаванняў, якія пацвердзілі б бяспечнасць гэтых лекаў. Таму нідзе ў свеце, акрамя СНД, гэтыя сродкі не ўжываюць. Іх людзі, на жаль, ужываюць тады, калі трэба было б прымаць сапраўды падыходзячае лячэнне, і часта зацягваюць час і не звяртаюцца да спецыялістаў, спрабуючы самі справіцца з нейкімі складанымі умовамі, у якія трапілі, прымаючы гэтыя лекі. Асобна трэба сказаць пра раслінныя лекі ад трывогі, якія людзі прымаюць, напрыклад, персэн, напрыклад, навапасід. І у іх склад уваходзяць розныя расліны, такія як мята, напрыклад. На жаль, усе даследаванні, якія крупныя і вялікія праводзіліся, усе яны паказалі адсутнасць эфекту. Таму, калі вам падабаецца смак гэтых раслінаў і вам падабаецца гарбата з мятай, вы можаце ўжываць не абавязкова ў выглядзе таблетак, а проста можаце дадаць мяты сабе ў кубачак гарбаты, і гэта будзе не горшы эфект у плане змагання за стрэсам. Гэта, напэўна, будзе танней, чым купляць такія сродкі. Закончыць адаптагены хацеў бы такім сродкам, які таксама даволі папулярны у нашай прасторы, гэта ТНТ. Яго пазіцыянуюць быццам бы як натуральны, эфектыўны сродак, хаця на самой справе гэта гамеапатыя. І, як вы ўжо ведаеце, гамеапатыя працаваць не можа, і ніякіх даследаванняў, якія пацвярджалі б эфектыўнасць гэтага леку, добрых даследаванняў няма, і ўсе даследаванні, якія паказваюць, яны зроблены зацікаўленымі асобамі, у якіх ёсць свае фінансавыя інтарэсы ў тым, каб даказаць эфектыўнасць. З вами быў Владимир Пекірэня, ўрач-псіхіятр. Я сёння расказваў пра адаптагены.